72 прыгажуні з усёй Мінскай вобласці прайшлі рэгіянальныя этапы адбора. Сукенкі, высокія абцасы, прычоскі і макіяж. Дзяўчаты рыхтуюцца скарыць журы, бо ведаюць, сямі дзесяткаў прэтэндэнтак карону атрымае адна. Все девочки очень красивые, у всех такие красивые платья, прически, все очень старались. Кто-то вставал в 4 утра, кто-то в 5 утра, чтобы успеть к парикмахеру, к визажисту. Атмосфера очень дружеская, очень теплая, и никакой конкуренции особо не чувствуется. Все, победит сильнейшая, а каждая будет стараться показать себя лучше. З Маладзечна удзел прымаюць чатыры дзяўчыны. Прыгожыя, упэўненыя ў сваіх сілах, харызматычныя. Для іх конкурс не проста выпрабаванне, а чароўнае свята жаноцкасці, што даказвае: прыгажосць робіць свет навокал яркім, натхняе на ўчынкі і дазваляе рэалізаваць мары. Девочки все стараются, все красятся, все пытаются быть лучшими из лучших. И видно, что вот есть такая суматоха, вот, суета. Я не ощущаю здесь соперниц, потому что, ну, все мы знаем, что самые красивые девушки – это из Молодечно. По поводу соперничества, ну, хочу сказать, есть, конечно, может быть, лучшие девушки, может, кто-то себя недооценивает, но, как говорится, все красивые по-своему. Это правда. Першы этап конкурса – дэфіле ў кактэйльных сукенках. 72 прэтэндэнткі на карону упершыню прадсталі перад журы. Рост не ніжэй за 174 сантыметры, узрост ад 18 до 24 гадоў. Быць не замужам і не мець дзяцей – такія асноўныя патрабаванні для будучай міс Міншчыны. Дзяўчаты хвалююцца. У журы медыйныя асобы, прадстаўнікі нацыянальнай школы прыгажосці і ўлады. Она должна быть эрудированная, компетентная во многих вопросах, раскрепощенная на сцене, улыбчивая, доброжелательная. Ну, наверное, пожалуй, и эстетичная в купальнике, на мой взгляд. Глаза разбегаются на сцене, не знаешь, кого выбрать. В общем-то, хотя вырисовывается определенная картина лучших из лучших. Действительно, конкурсы красоты, вообще весь этот путь, он непростой, как в любой вещи есть две стороны медали. И нужно понимать, что кроме каких-то комплиментов, больших красивых нарядов и просто красивой обстановки, будет ждать еще девушку такое понятие, как общественное мнение, обсуждение, непростые трудности встретиться на пути следующей мисс Беларусь. Это и международные конкурсы, и другие мероприятия, которые, конечно, выматывают, но к этому нужно быть готовой. Такую мы девчонку ищем, которая справится со всем этим. Наступны этап – дэфіле ў купальніках. Гэта абавязковае выпрабаванне для прэтэндэнтак. Некаторыя дзяўчаты займаюцца ў мадэльных агенцтвах, для іншых усё ўпершыню. Але падтрымка канкурсантак не дае адчуць дух саперніцтва, дзеляцца з намі прыгажуні. Очень сложно было выйти первый раз, потому что зрители, полный зал, а на репетиции это совсем другое, но все равно волнение. Но в зале мои близкие, поэтому немножко спадает волнение на этом этапе, и поэтому с таким бодреньким настроением уже готова ко второму этапу. Пасля дэфіле ў купальніках журы назвала 25 фіналістак. Яны прадоўжылі змагацца за перамогу. Сярод іх пад нумарамі 17 і 33 маладзечанкі. Адразу дзве дзяўчыны, Ганна Мілеўская і Вольга Рабушка, прайшлі ў топ-25. Камісія ацэньвала не толькі знешнія дадзеныя канкурсантак, іх густ і ўменне трымацца на публіцы, але і эрудыцыю. Прыгажуні адказалі на пытанні вядучых, падзяліліся сваімі марамі, планамі на будучыню. Доўгія гадзіны чакання, і наперадзе застаецца адзіны шанец скарыць журы. Дэфіле ў вячэрніх сукенках. Менавіта пасля дэманстрацыі вобразаў вядучая агучыць імёны пераможцаў. Зал замірае ў чаканні, хвалююцца родныя і блізкія, усміхаюцца дзяўчыны. Узнагароды атрымалі ўсе канкурсанткі. З рук намесніка старшыні Мінаблвыканкама Івана Маркевіча кветкі і дыпломы прыняла чацвёрка пераможцаў. Спонсарамі абласнога конкурса сталі мабільныя тэлесістэмы, «Вітэкс», прадпрыемства «Беліта» і іншыя. Статус першай віцэ-міс атрымала салігарчанка, віцэ-міс прыгажуня Спухавіч. Карона міс Міншчыны дасталася Вераніцы Кушалевай, горад Лагойск. Вероника из города Жодино, но представляю город Логойск, потому что не успела попасть на кастинг, который проходил в Жодино. Вот, учусь в БГУ, третий курс, дизайнер одежды. Все очень переживали, и это было недостаточно, не просто эмоционально все сделать. Поэтому спасибо моим близким и родным, которые были со мной в этот момент. У чацвёрцы лепшых маладзечанка Ганна Мілеўская. Журы ўзнагародзіла яе як самую фотагенічную удзельніцу праекта. Ганне 18 гадоў, і яна студэнтка Інстытута бізнеса Белдзяржуніверсітэта. Впечатления просто очень яркие. Я не ожидала, что выиграю такую классную номинацию, потому что рассчитывала на то, что очень много девочек с красивыми фотографиями. Вот. И на самом деле вот эта номинация мне очень льстит и дает такую возможность двигаться дальше, вот, в этой сфере, потому что это мое хобби и, ну, возможно, это будет дальше моя работа. «Прыгажуні Міншчыны — багацце краіны», такі лозунг конкурса. І сапраўды, нішто так не славіць край, як яго людзі. Таленавітыя, разумныя, яркія і прыгожыя. Алесь Ушаков, Аляксей Андрыеўскі з Барысава, спецыяльна для МКТБ.